першага. І перша тут была ўжо вялікая акцыя абаронцаў «Не кабак, а музей». Сёння мы подведем папярэднія вынікі нашай варты і трошки распавядзем пра перспектывы обороны. Еще раз подтверждаю, это промежковая. Добрый день, это Олег Узлович, оператор Андрей Рабченко, Радио Свобода. Мы ведем наўпростовы репортаж. Яна працягваецца да тых пор, пакуль не будзе знесены, перанесены, зачынены вось гэты рэстаран на Костке. Пра вынікі. Напэўна, найпершым вынікам гэтай курапацкай варты стаў розгалас пра курапаты. Якраз да 30-годдзя адкрыцця гэтага месца, знакавага для нацыянальнага руху. І за гэта вельмі вялікі дзякую журналістам. Ну, я ад сябе хочу асабліва падзякаваць Радыё Свабода, якое вядзе як бы рэй у гэтай справе. І розгалас яшчэ раз нагадвае нам, што ж такое значыць курапаты для беларускага народа. Господ Бог дапусціў вось гэтую справу, гэтую сітуацыю дзеля таго, каб увесь народ яшчэ раз, дзень пры дні, зразумеў і усвядоміў, што было такое злачынства, была такая эпоха камунізму, было, калі забівалі ні за што, за тое, што ты чалавек, за тое, што ты беларус. І пра гэта беларусам трэба памятаць. А таксама пра тое, што без пакаяння за злачынствы камуністычнага рэжыму шляху наперад у Беларусі няма. Другі розгалас – это ўсеагульнае непрыняццё такой справы, як рэстаранна-забаўляльны комплекс, батуты, танцпол, лазня, інтымныя пакоі, дзіцячыя пляцоўкі ў ахоўнай зоне курапатаў. Непрыняццё. Мы маем кансэнсус грамадства, згоду грамадства з тым, што гэта недапушчальна. Я не буду пералічваць імёны і прозвішчы, вы ведаеце, вы чулі дзесяткі знакамітых людзей, якія выказваюцца на гэты конт. Больш за тое, і беларускі народ сказаў сваё слова. Байкот вось гэтай рэстарацыі, ну для мяне ён проста уражвальны. Я, шчыра кажучы, не думаў, што будзе настолькі моцна. Таму што цэлы дзень, любы вот дзень, які стаяць абаронцы курапатаў, некалькі наведнікаў вось у гэтай рэстарацыі. 300 чалавек, значыць, банкетная заля. 300 чалавек банкетная заля. Сидзіць адзін альбо не сидзіць нікога. І гэта паказнік. Беларусы, не гледзячы на, здавалася б, агромністую рэкламную кампанію, маўляў, рэклама кепскай не бывае, бывае. Мы бачым, што людзі проста сюды не ідуць. Большасць машынаў, якія заязджаюць сюды, адсоткаў 80, это машыны супрацоўнікаў бульбашкола, альбо это машыны пастаўшчыкоў. Пра іх асобная гаворка, я думаю, што неўзабаве мы апублікуем спіс фірмаў, якія супрацоўнічаюць з вось гэтай ганебнай установай. Таксама трэба сказаць пра міжнародны розгалас этой справы. Мы зараз маем не толькі агульнабеларускае вымярэнне, але і вымярэнне міжнароднае. 29 чэрвеня сюды збіраюцца прыехаць дэлегацыі Аўстрыі, Польшчы, Германіі, Ізраілю на адкрыццё мемарыяла Трасцянец. Вы ведаеце, што мы звярнуліся з зваротам, адкрытым зваротам да прэзідэнтаў гэтых краінаў, пад якім падпісаліся практычна все буйныя кіраўнікі палітычных партый дэмакратычных, вядомыя грамадскія дзеячы. Я таксама дадам, што далучыліся да гэтага звароту і Мікалай Статкевіч, і Юрый Беленькі, напрыклад. І па выказваннях знакамітасцяў культурных дзеячаў з-за мяжы мы таксама бачым, што курапаты выйшлі на міжнародны ўзровень. Адносна планаў коротка скажу, што мы тут будзем стаяць да тых пор, пакуль будуць людзі. Тут стаяць людзі, якія вераць у перамогу. І ні рэжым, ні мафія не могуць перамагчы народ. Таму мы запрашаем і заклікаем усіх людзей. Калі ласка, прыходзьце ў курапаты, далучайцеся да варты кожны дзень з 12 до 24 гадзінаў. Дарагія сябры, можа быць, ёсць меркаванні ці выступы, я прашу тады выказвацца. Я лічу, што яны нас здымаюць уже трэці тыдзень на відэасъёмкі. Яны нас здымаюць спецыяльна, каб запалохаць. Але мы не здадзімся, мы будзем до конца стаяць. Яны потом, для чаго яны робяць? Чаму яны здымаюць? Учора здымала аж на 5 нейкіх асоб цывільным, для того, каб мы потом нарэзкі зрабіць і паказаць всю міру наши ошибки. А тут ошибки не могут быть ошибки. Але яны здымаюць дзень і ноч нас. Яны нас арестовываюць, на мяне составлено уже 7 протоколов. На Ольгу Николаевичек уже 10.
на Павла Северинца учора составили 7 протоколов, только за... Пробачьте, 6. Только 6 протоколов за один день. Я лечу, что той, кто стоит тут, это герои наши. Живе Беларусь! Живем. Живем. Ну, шановні колеги, я думаю, що ця ситуація в Куропатах, вона гранично, виразно примушає кожного робити свій вибір. І тут ми бачимо, випливають абсолютно різні пласти. Це ведеться не тільки про сумленність білоруського громадства, це про сумленність білоруського бізнесу, про сумленність білоруської інтелігенції, наогул про сумленність білоруської нації. І я вельми тішуся, що справді, як Павел вже сказав, вельми шмат причин не тільки з критиків улади, але і з тих людей, які навіть сьогодні виходять у сьогоднішню уладу або підтримують сьогоднішню уладу, але не стратили рештки сумлення, вони так само однозначно виказалися відносно того, що забавляльна установа фактично в охоронній зоні, фактично у самих Куропатах, це ганьба, це недопущально. І тому ось така моральна, ясна оцінка, я переконаний, вона спричиниться до того, що ще більша мобілізація громадства буде відбуватися, і ця ресторація тут працювати не буде. Це докладно. Про мобілізацію громадства, Олексій, сьогодні ваш день, да, вашої партії БНФ. І ми поки бачимо тут вас одного, где шерогові активісти вашої партії. Що вони, у їх інші міркування відносно Куропат? Ні, ось якраз під'їхали з Ліди наші активісти, і сьогодні тягом дня тут будуть десятки наших активістів. Нехто після праці під'їде, нехто вже зараз. Тому тут... Тобто у вас такий графік, скажімо? У нас є графік, так, і наші люди тут весь час знаходяться. А до якої години ви будете сьогодні пікетувати? Ну, будемо мкнутися до 24, в принципі, як це заявлено. Дякую. Значит, я так само хотел перше підтримати все те, що казали уже колеги, перший би Павел Северинец. Звернути увагу білоруської громадськості на те, що тут розмова не йде про бізнес. Я глибоко переконаний, що ті люди, які володіють тими фірмами, вони непосередньо зв'язані з тими структурами, які знищали людей 20-50-ті роки в Білорусі во всіх репресіях. Бо ніякої економіки тут і близько нема. Гэта зразумела. Я тільки звернув би увагу журналістів на те, що абсолютна більшість протоколів, які так натхненно сьогодні про їх розповідали, вони були зроблені знову-таки співпрацівниками цієї установи, бо вони самі їздять, самі викликають міліцію, яка у них на посилках, і, в принципі, таким чином і складається так масово протоколи. Я хотів би ще використати сьогоднішню прес-конференцію для декількох обв'язків. Бо якраз рух «Солідарність разом» дежурив 19 червня, був такий вельми такий значний день для мене, бо було 30-годдя першого мітингу в Куропатах, і день народження Василя Бикова. Сьогодні, завтра, 22 червня, для білорусів це день в першу чергу, так, день Василя Бикова, непосередньо зв'язаний з війною. Я запрошую всіх, хто може, о 18 годині після праці прийти на московські сходні могилки до могили Василя Владимировича, де відбудеться традиційна акція, яку ми щогод проводимо. А крім того, запрошую вас на Островецький шлях, який відбудеться 26 червня, а 16 годині почнеться біля помника Янки Купали. І так само меня просили коллеги по Раді БНК, роблю анонс на 3 липня. О 13 године на скрижевании Толбухина и проспекта Незалежности почнется акция вызволения и незалежности. А кроме анонсованных дней, так само будет складание кветок ахвярам коммунистичных репрессий, які крыш, яким є партії Челюскінців, за це якраз я буду робити, тому що вельми небезпечно розривати ахвяров нацистського і комуністичного режиму. І ті, і другі ахвяри, ми мусимо їх ушановувати. І саме опошня тема. Я звертаю увагу журналістів на ту небезпеку, яку всьому білоруському громадству так само підкидають ті люди, які володіють цими фірмами. І вони розпалюють практично мерзотний антисемітизм. Йде атака в тим ліку на товариство білоруської мови. Дякую Богу, не піддаються ні опозиція, ні люди на цієї провокації.
Але ж я лічу, што в гэтай сітуацыі все-таки журналісты мусяць да гэтай тэмы звяртацца, каб не выкарысталі дзеля распалівання варожасці, так, тое, што адбываецца сёння. Адбываецца звычайны нацыянальны здзек, бо это здзек над всімі, нават над тым чалавекам, які зараз здымае вось вас. Дзякуй. Но вы осуждаете в этой нотке антисемитизма, и обучают тут от некоторых активистов. Я не чуў ніводнай ноткі антисемітизма асабіста, так, але ж я наогул вельмі кепска да гэтага стаўлюся. І цалкам гэта непрымальна. І гэта абсалютна нелюдства. Але ж такое же нелюдство, так, зараз атакаваць таварыства беларускай мовы, это мне нагадвае якраз 30-е гады, калі людзі клалі в курапаты, калі же Менску боялись говорить по-беларуску. Это так само гэткае ж нелюдство. Добре, дякую, это был Вячеслав Сюткин. Зараз ми продовжимо ще одне. Да. Скажи ласка, шановне господарство. Антон Лядецька з ГПЕК. Будь ласка, викажітеся ви відносно теми гэтай прес-конференції. Коротко про международную составляющую. 24-го в Брюсселе достаткового высокого уровня форум. И он присвечены усходнему партнерству, это как раз скіравано на гэтую простору. И у нас будет магчымасць говорить про курапаты, потому что курапаты это не есть белорусская проблема, белорусский боль. Это, конечно, международный контекст. И я думаю, лічуючи, что уже есть зварот, які накіраваны президентом, у нас есть магчымасць наўпрост попрацаваць с делегациями, парламентскими делегациями, з Австрии, с Польши и с Германии на предмет того, как те, кто приедут сюда, не обовязково это могут быть президенты, это могут быть просто кіраўнікі официальных делегаций, как яны обовязково приехали сюда. Это будет вельмі моцны знак белорусским уладам. По-другое, на мерапрыемствах, які ладзіць Еўрапейская народная партия, ведучая европейская сила, правоцентристы паспрабуюць все ж таки, каб была принята нейкая заява, нейкая рефлексия, менавіта конкретно на то, что сегодня отбывается у курапатах. З улікам того, што беларускія ўлады сёння спрабуюць наладзіць вельмі карыслівы для сябе дыялог, это означает, что может быть дастаткова моцны еўрапейскі тренд, ціск на беларускія ўлады. Я думаю, что это абавязкова трэба выкарыстоўваць максимально. Но по-другое, приехала от нас Зинаида Бондаренко, и мы поразмаўлялі уже с нашими вядомыми людьми. Они не могут, конечно, на вахте стоять увесь день, але погодились сюда приехать и профессор Станислав Богданкевич, и был премьер-министр Михась Чигир. Я думаю, что это так само вот такая падтрымка, больше такая моральная, политичная того, что тут отбывается, и тых оборонцев, які тут есть. Ну и мы, скажу так, закончили свои уже праваздачна-выбарчай канференцыі, і один день дакладна ў панядзелак наши актывісты тут будуць, далучаюцца больш актыўна, потому что відавочна, что пакуль нейкі час это все яшчэ будзе працягвацца. Ось про это я хотел вас спытаць, чаму 3 тыдні вас не было? Ну, я вашей партии маю на увазе. Владимир Романовский, ветеран ГП, сюда приходил, вот я лічу, Романовский... выртого гонора ГП, да, но активистов Шарговых не было. Шарговые были в понедельник, мы заступили на вахту в понедельник. Я говорю, что зараз кожный понедельник... Понедельник уже належит альтернативе. Так, але долучаются и мы не будем рушить, что долучено, так есть. Мы просто долучимся и будем в понедельник долучаться до того. Некто организовывая, наши люди будут кожный понедельник. В один понедельник уже были. Може, ви зв'язуєте все ж таки вот эти 3 тижні страчені з некоторими кадровими, так сказать, тенденціями у вашій партії, тому що ви сьогодні з керівництва? Я ж подумав, що у нас весь час... Ну, ранее, коли ви так ясно керували партією, то я переконаний, тут були ваші люди. Є структури, які все просто. Нам треба провести у Мінську, провести там 8 сходів, одну конференцію, по всій Білорусі треба провести там з півсотні сходів конференції. Ми апошние выходные провели апошнюю конференцию, яка потребовала моего особистого уділу там у Миколы Козлова, Василя Полякова, у Витебску. Завершены, тому до 8 липня мы вольні, більш-менш. Добре, дякую. Це була Антон Лядецька. Шановне господарство, тады, значит, яшчэ апошнія пару словаў. Я вельмі хочу падзякаваць усім людзям, якія прыходзяць абараняць курапаты. Дарэчы, ну, нягледзячы на тое, што кажуць, тут 20 актывістаў стаіць. За 3 тыдні больш 300 чалавек. Мы просто лічылі, больш 300 чалавек прайшлі гэту варту, таму што кожны дзень бывае нават не 20, а до 40 чалавек. І розныя людзі. Прыязджаюць людзі з Віцебска, з Гомеля, з Мазыра, з Бабруйска, з Маладечна, то есть багато. З Ліды, да, вот з Ліды сьогодні приїхали, наприклад, да, ми бачимо Ліду Берозовку.
І таксама хочу вельмі падзякаваць святарам і вернікам, таму што тут і айцец Вікенцій, тут і вернікі евангельскіх церкваў, у першую чаргу царквы Ян Прадвесніка, 19-й гадзіне ўжо 10 дзён адбываюцца малітвы ў курапатах, каля 20 чалавек, вернікі і евангельскіх церкваў, і праваслаўныя, і каталікі удзельнічаюць у гэтых малітвах. Так што курапаты робяцца агульнанароднай справай. І пакуль тут будуць людзі, гэтая абарона будзе трываць. Не глядзячы на затрыманне протоколу. Вот зараз я думаю, что можно задавать питання усім. Журналисты назирают тут разные две формы основные пикетования. Это, значит, с блокованием проезда автомобилей и без блокування. Як ви міркуєте, чи не ось це з неким свідченням розколу активістів, які пікетують до ресторації? Не, ни в якім разе. Это пытанне тактики. Мы узгаднілі, што кожны адказны за свой дзень выбірае тую тактыку, якая найбольш яму пасуе. Ну, напрыклад, там альтэрнатыва Зміцер Дашкевіч, яны прытрымліваюцца той думкі, што лепш не спыняць машыны, а проста ўручаць буклетики. Зрэшты, такія буклетики, так, вось, напрыклад, буклетики такія, як новые, выпущенные вот литерально. Недавно это информация про саму ресторацию «Поедем, альбо информацию про курапаты, про самі курапаты. Зрэшты, і тыя, хто практыкуе спыненне машынаў, яны кажуць пра эфектыўнасць этого способу, потому что ніхто не можа трапіць у рэстарацыю без контакта з абаронцамі. Яму абавязкова будзе дадзены буклет, яму абавязкова твар будзе выказана ўсё, і ён атрымае заклік да свайго сэрца, да сваёй галавы. Ну, не рабіце грэху, няўжо вы Бога не баіцеся, што ж вы робіце. Таму вот, ну, у нас зараз атрымаецца, што 5 дзён у адной форме, гэта спыненне машынаў, 2 дні без спынення машынаў, але вынік мы бачым. І там пусты бульбаш-хол, вынік мы бачым, людзі далучаюцца, вынік мы бачым, працягваецца вось гэтая кампанія курапацкая ў сродках масавай інфармацыі за мяжой. Ну і ще питання, а яка, на вашу думку, реакція уладаў на ваші дзеянні? Реакція уладаў усе чакаюць, як выкажацца Лукашенко. Лукашенко чакае, пакуль гэта пытанне саспее, напэўна, але саспявае яно такім чынам, паўтаруся яшчэ раз, што грамадскі кансенсус, поўны грамадскі кансенсус у справе непрымання вось гэтай рэстарацыі, гэтай рэстарана-забаўляльнага комплексу. І таму я думаю, што здаровы сэнс падказвае Лукашенку зачыніць на праверкі, значыць, там, на высвятленне ўсіх справаў гэтую установу і разбірацца з тымі, хто даваў хабар, і разбірацца з тымі, хто, значыць, прывёў да гэтай сітуацыі. Адказнасць на ўладах безумоўная, таму што гэта яны дапусцілі. Мы думаем, што з хабарам яны давалі гэтыя дазволы. Мінкульт, Генпракуратура, Мінаблвыканкам у гэтай справе ўсімі нагамі. Мы будзем туды грукацца, і мы абавязкова пойдзем туды. Учора вы былі ў Мінкульце, дзень прайшоў, якая рэакцыя? Ну, ведаеце, у бюракратаў ёсць выпрабаваны метад часам пачакаць, пакуль саспее. Лісты павінны вылежацца, звароты павінны павісець у паветры. Яны думаюць, што за гэты час людзі разыдуцца. Не разыдуцца людзі. Людзі будуць тут, людзі будуць абараняць курапаты. Яшчэ пра рэакцыю ўладаў. Журналісты тут чулі, што нібыта 19 чэрвеня, да, калі тут прыязджаў Мінск, Могилеве зноў вышэйшай сустрэчы. Як вы мяркуеце, чаму 19-го нічога не адбылося, пікетаванне працягвалася? Ну, насамрэч, мне здаецца, што пад нейкія міжнародныя падзеі Лукашенко не будзе тут нічога рабіць. Яму не патрэбны міжнародныя скандалы. Ён піарыць Беларусь як выспу стабільнасці, і это руйнуе вот эту ілюзію выспы стабільнасці. Насамрэч, стабільнасць была б, калі в курапатах пакладзены быў бы крэс этому всему, зачыненая рэстарацыя, перанесеная. Тады ёсць магчымасць размаўляць далей. Яшчэ пра міжнародны розгалас. Секундочку. Эти плётки сведомо запускаюць, каб просто было менш людзей при обороне курапата, вот и все. Зразумела. Журналісты так і думалі. Вельмі важна зараз, што мы спрабуем выйсці на контакты камунікацыі з усімі прадпрымальніцкімі саюзамі, звязаны хаўрусамі, і было вельмі важна, каб менавіта парасоўныя прадпрымальніцкія арганізацыі вельмі ясна заявілі, як, напрыклад, той же Прокопенне і ўсе астатнія. Гэта было б такім моцным пасылам. Ну, у прыватнасці... Прокопенне ўжо заявіл, а вот... Прокопенне гэта ёсць Прокопенне, а у нас ёсць 5 ці 6 прадпрымальніцкіх, зарэгістраваных афіцыйна, якія аб'ядноўваюць як і дробны, так і сярэдні, так і буйны бізнес. Ну, я ведаю, Ярослав Романчук, напрыклад, спрабуе ўнесці афіцыйна
эту раду по развитию предпринимательства, якая створена, до речі, самим Лукашенком декретом. І ён спробуе набраць там неабходную колькасць галасоў, каб унеслі гэты пункт у повестку дня. Было вельмі важна, каб прадпрымальніцкія структуры, не асобныя прадпрымальнікі, якія ўжо выказаліся сваю грамадзянскую пазіцыю, каб яны таксама заявілі, што як мінімум байкот усяму гэтаму, і што яны асуджаюць тых, хто, бо гэта дыскрэдытуе сам бізнес. Для нас, як такой партия, якая скіравана на сярэдні клас, гэта вельмі такое адчувальнае пытанне. Я думаю, трэба зрабіць усё неабходнае, каб прадпрымальніцкія саюзы занялі вельмі ясную пазіцыю па гэтаму. Трэба зрабіць і ўжо нешта робіцца. Робім. Мы выходзім, мы спрабуем. Ну, оказывается, паўсюль розныя. Здесь можно просто унести повестку дня. Здесь треба собрать кворум, например, там, с 13 голосов, это, например, тут же... Еще про міжнародний розголос. Можна питання? Павел, ви в самому початку пікетування казали про те, що будете звертатися до керівництва Австрії, Німеччини, Польщі, які приїдуть сюди на відкриття меморіалу Тростянці, каб яны наведали Курапати. Потім був зворот до лідерів цих партій. Ви толіку підписали цей зворот. Нобелівський лауреат Алексєєва Світлана підписала, ви підписали, інші політики. Який розголос далі? Що буде з цим? Информация доведенная. Информация доведенная. Мы працавали нават праз Беларускую ассоциацию журналистов, рассылали по журналистских союзах информацию про Курапаты. Разослана информация, ангельский вариант звароту, які быў прыняты і агучаны тут у Беларусі. Мы сустракаліся ў амбасадах. Там, конечно, спасылаюцца на тое, што ёсць графікі, ёсць узгодненыя працэдуры, але мы працуем у тым ліку не толькі праз амбасады, але яшчэ і з Брюсселем, з Берлінам, з Венай. Дзеля таго, нехта адказаў? Пакуль што пэўнасці ў нас няма, але перамовы ідуць. Я так скажу так, мы вельмі таким тесных стасункаў з аўстрыйскай Еўрапейскай народнай партыі праз іх, ну, нам абяцаюць, што это будзе як мінімум даведзена і што будзе некая рэфлексія. Я не буду пакуль назваць, таму што это канвенцыйная была размова. Ад нас, калі сказалі, што яны яшчэ не вызначылі, хто ад іх будзе, хутчэй за ўсё не прэзідэнт, але калі прыедзе іх дэлегацыя сюды, у іх у плане абавязкова будуць Курапаты. Не магу сказаць, хто з гэтых чатырох, ну, была так даверлівая размова. Але я думаю, што гэта спрацуе. Ці спрацуе на ўсе 4 дэлегацыі, невядома, але нават калі одна там ці 2 дэлегацыі сюды прыедуць, то я думаю, што гэта будзе моцным такім палітычным пасылам беларускім уладам. А калі да гэта яшчэ нехта падвяжа нейкія эканамічныя стасункі, то тады ёсць рэальны шанец, што улады ўсё ж такі не будуць адмоўчвацца ці пасылаць такіх парламентараў, як намеснік міністра, які чакаў, калі хутчэй скончыцца гэтая сустрэча. А ці не збіраецеся вы звяртацца да ўладаў Ізраіля? Да ўладаў Ізраіля. Ну, ведаеце, ліст пайшоў, мы спрабавалі праз дыяспару, мы закідваем гэта ўсім, каго мы ведаем. І рэакцыі, канешне, чакаем. Ну, учора мы бачылі тут равіна Абрамовіча, які казаў, што прыехаў сюды не паесці, а проста паглядзець на сітуацыю. Ён учора таксама тут быў, напрыклад. Да, прыйшоў у разведку. Вы з імі размаўлялі пра лёс Курапатаў? Ну, вядома. Ён ужо выказаў сваю пазіцыю, в прынцыпе, ягоная пазіцыя там застаецца, але характэрна тое, што все гэтым зацікаўлены. Калі мы хадзілі па дзяржаўных установах, практычна ў кожнай установе, ад міліцыянта на варце і супрацоўніцы канцылярыі до чыноўнікаў все ведаюць пра Курапаты. Все спачувальна кажуць, так, мы ведаем, дзякуй, што вы прыйшлі, дзякуй, што вы прынеслі лісты. Таму, канешне, мы будзем працягваць грукацца і ў аблвыканкам, і ў генпракуратуру, райвыканкам, дзяржкантроль і так далей. А як складаюцца ваши контакты з адміністрацыяй рэстарацыі? Я ведаю, вы пісалі скаргу, кнігу скаргаў і прапановаў, які адказ можа атрымалі? Кожны дзень прыходзяць людзі, якія пакідаюць тут адозвы ў кнізе скаргаў. І, натуральна, гэтыя адозвы пра Курапаты. Гэтых людзей падставілі. Мафія, якая незаконна пабудавала тут гэты кабак, яна проста падставіла гэтых людзей, мы гэта разумеем. Але, канешне, мы звяртаемся да гэтых людзей з прапановай: сябры, тут не будзе вам бізнесу, тут не будзе вам працы. Кладзіце вы на стол заяву аб звальненні і ўсё. Ну, вы атрымалі адказ на сваю скаргу? Адказ на мою скаргу прыйшоў. Так, адказ на мою скаргу прыйшоў, это прыблізна тое ж самае, што адказалі Алексею Туровічу. Маўляў, тут усё законна. Дякую. Это был Павел Северинец, старшина БХД. Это Радио Свобода. Мы ведем навпростов репортаж от ресторации «Поедем, поедим», якая побудована у 50 метрах от Куропатского лесу, от мемориального лесу.
І ось тут уже 3 тижні проводиться пікетування, гэта рэстарацыі спачатку з 12 до 6 гадзінаў, цяпер вахта цягнецца ўжо з 12 з апоўдня до 10 гадзінаў вечара, бо пікетоўцы ўбачылі, што большасць наведнікаў, іх вельмі мала, дарэчы, як яны кажуць, это могуць пацвердзіць журналісты, але вот тая большасць, якая шашкі прыязджае, гадзіны прыязджаюць позна ўвечары, і вось таму было працягнута час пікетавання. Ну і сёння у у пікетоўцаў 3 тыдні пікетавання. Нагадаю, 31 траўня быў тут першы пікет, яго правялі актывісткі Ніна Багінская і Вольга Мікалайчык. Вольга Мікалайчык сёння мусіла прыйсці на эту прэс-канферэнцыю, але пакуль яе няма. І вось яны выйшлі сюды першы раз з плакатам, а ўжо з 1 чэрвеня тут уже трывала стаялі пікетоўцы. 4 чэрвеня прайшла інфармацыя пра тое, што рэстарацыя будзе адкрывацца. З'ехаліся журналісты к 3 гадзінам, меркаваны час адкрыцця рэстарацыі. Так ніхто не дачакаўся нікага ўрачыстага адкрыцця гэтай установы, але ўвечары і тады тут на браме вісеў аркуш паперы са словамі «закрыта», «зачынена», но ввечары этот аркуш ужо знік, і сапраўды некаторыя машыны пачалі праязджаць у рэстарацыю, і тады быў зроблен выснова, што ўсё ж такі яны сапраўды запрацавалі. На наступны дзень рэстарацыю наведалі ўжо і журналісты Радыё Свабода, і іншыя людзі, у тым ліку Павел Севярынец, сапраўды пацвердзіла, што рэстарацыя працуе. І вось так 3 тыдні ўжо у такой блакадзе працягваецца гэта праца. Ну і все візіты, у тым ліку я там быў некалькі разоў, все візіты паказваюць, што там сапраўды, як казаў Павел Севярынец, там 2-3 чалавекі наведнікаў, больш няма пры вялікай зале. Ну, аўтамабілі з Курапат выпускаюць, але працягваюць часта скандаваць словы «ганьба», «жыве Беларусі» і іншыя. Ну, пікетоўцы, звычайна, вось калі прыязджаюць бацюшкі, тут будуць праводзіць службы. Казаў Павел Севярынец на пачатку прэсавай канферэнцыі, што цяпер вельмі часта падчас пікетавання тут у Курапатскім лесе праводзяць службы святары розных канфесій. Людзі моляцца за палеглых у Курапатах, людзі моляцца за тое, каб іх памяць захоўвалася, шанавалася. Ну і таксама моляцца тое, каб былі пачутыя патрабаванні пікетоўцаў, якія пратэстуюць супраць працы тут гэтай забаўляльнай установы. Нагадаю, рэстарацыя, якая цяпер называецца «Поедем, поедим», гэта былы так званы Бульба-Ашхол. Такая назва з'явілася ў 2012 годзе, калі тут ужо ўзнік этот будынак. Это вельмі абурыла людзей, бо такімі словамі, звычайна, ганьбяць беларусаў. Пасля этого скандалу праца так і не запрацавала гэта рэстарацыя, і вось з 2013 до 2018 года яна прастаяла закрытая. І толькі вот недавно, у траўні, стала вядома, што тут мае адкрыцца рэстаран, новы рэстаран пад назвай ўжо «Поедем, поедим». Тут доўгая гісторыя змагання за ахоўную зону вакол Курапатаў. Нагадаю, вось там Курапатскі лес, мы бачым за крышамі рэстарацыі. І там уже адсюль нават бачны крыжы курапатскія. І в канцы 2000-х гадоў, прабачце, тут уже была ўсталявана ахоўная зона 120 метраў вось ад кромкі края леса. То бок эта ахоўная зона праходзіла прыблізна пасярэдзіне гэтага будынку. Якраз тады гэтая установа была прададзеная, земля, якая была арендавана на 100 гадоў, была перааформлена на іншых ўладальнікаў. І вот этот ўладальнік абавязаўся вырашыць праблему з мемарыяльнай зонай, з ахоўнай зонай. На дакументах, на якія спасылаюцца цяпер журналісты, што знайшлі дакументы, там добра бачна, што пазначана наяўнасць гэтай ахоўнай зоны. Але, як аказалася,
уладальнікі гэтай зямлі, новыя уладальнікі знайшлі іншае выйсце. Они просто узгаднілі з Міністэрствам культуры змяншэнне, перанос ахоўнай зоны. Яе зменшылі са 120 метраў до 50 метраў. І так тым самым вырашылі праблему. І якраз вось задні плот з боку Курапатскага леса плот гэтай рэстарацыі, ён якраз і праходзіць па мяжы гэтых 50 метраў. То бок актывісты магчыма справядліва наракаюць на тое, што гэта было некая сделка коррупцыйная, бо інакш бы не ўдалося якраз па ўжо пабудаваным плоце вызначыць зону курапатскай, ахоўную зону курапатаў. Такім чынам аказалася вырашана, это фармальна вырашанае пытанне з пабудовай гэтай рэстарацыі. Яна ўзнікла, потым был канфлікт з назвай Бальбаш-хол. Таксама гэты канфлікт спрычыніўся да таго, што замарозілася гэтая праца. Но вот зараз узнікла все пад новай назвай «Поедем-поедим». Але пікетоўцаў цяпер абурае уже не назва, а тое, што сама рэстарацыя вось тут у ахоўнай зоне працягвае працаваць. Нагадаю, гэта Радыё Свабода, мы вядзем наўпроставы рэпартаж. Сёння 3 тыдні. Сёння 3 тыдні, як пачалася вахта, пікетаванне рэстарацыі «Поедем-поедим», супраць якой пратэстуюць актывісты розных арганізацый. Вось мы сёння бачылі тут прадстаўнікоў партыі БНФ Алексей Янукевич, ён намеснік старшыні партыі. Сёння дзень партыі БНФ, пікетавання. Тут Павел Северинец з БХД. Учора якраз был дзень, калі ў асноўным пікетавалі актывісты БХД. Вось мы бачым тут Вячеслав Сіўчык з руху «Салідарнасці разам». У аўторак яны пікетавалі. А зараз мы падыдзем да святароў, якія тут знаходзяцца, і паспытаемся іх на прысуд. Добрый день. Ці можна да вас звярнуцца? Радыё Свабода, мы на простом эфире. Олег Груздзілович меня зовут. Назовитеся, калі ласка, і патлумачце вашу. Протоиерей Леонид Акалович, Белорусская автокефальная православная церква и наш... Иеромонах Викентий, тоже с Белорусской автокефальной церкви. Вы будете тут проводить службу? Ну, мы проведем зараз молитву куропатскую, хотим прочитать, у меня ее специально написано, и молитву за полеглых, за литию, за всех куропатских тут мучеников, покутников этих. Чи можна довідатися про вашу громадянську позицію відносно цієї установи? Мы завсёды читаем тут на дяды, коли ходим на радовницу, до інших, ну, конечно, за тому і зараз ми хочемо почати з молитви за супроть, конечно, тих сталінських розбойників і прихильників їхніх теперішніх оборонців, так званих, не оборонців святого місця, а кривдителів. Вони не дають спокою людям тим невинно знищеним. Во всім світі вже люди, бачите, просять пробачення, помилування, дні помилування, значить, примирення, а у нас ще ніяк не можуть примиритися, ви розумієте, і за війну, і за гэту репресивну машину, яка діянічала у 30-х і 40-х годах у нас на Білорусі. На вашу думку, тут не мусить бути реставрації? Вядома, тут ніяких реставрацій не потрібно. Тут хіба тільки можна, гэта перенести треба було як поминальний дом для тих, кого ховають. Вот, там ритуальну залу для поховальників сучасних. Вот. Невже нема у нас у Білорусі, в Менську, тим місцем для того, щоб можна було повеселитися людям у добрым настрої, у добрым часі, не на костях расстрелянных продков своих. Притым расстрелянных не только белорусов, не только, значит, соседних народов, поляков, литовцев, а лишь из Европы, значит, евреев, жидов, этих, так у нас в Беларуси кажут, и інших. Это сапраўды ганьба вот тим прислужникам, які вот не адчувають ніякої адказності за будучыню свою і дзяцей сваіх. Бо гэта можа паўтарыцца, вы разумееце, асабліва калі улічыць, што зараз у Расіі Путин хоча ліквідаваць спісы гэтых рэпрэсаваных, вы разумееце, замесці сляды
Бо яны гэта ўсе, вы разумееце, кіруюць гэта ўсе НКВДисты, як у Расіі, так і нашчадкі НКВД і ў нас у Беларусі. 2 дні тому на моїх очах тут приходив кіроўца, який заправляв свій автомобіль. А ось тут на заправці і він сказав, що він громадянин Росії, виказав захоплення діяльністю активістів і сказав, що у нас то і саме відбувається. Закривають ввогуле ў Расіі так само лагеры, значит, НКВД-ўскія. Усе ж гэтыя лагеры былі под НКВД, так называемые ИТЛ, значит, ну, як это, исправительные трудовые лагеря. Лагеря, концлагеря, вы разумеете? Не просто исправительные трудовые, это концлагеря были. Уведены еще при Ленине, можно сказать. І тому гэтыя яны хочуць замесці не толькі, значит, гэтыя сляды, якія сталіся там у Пермі, напрыклад, дзе быў музей, я ведаю, я падпісваўся таксама не раз таго, каб гэты застаўся музей. Вот. Мы таксама падтрымліваем расійскіх абаронцаў і мемарыялу. І вельмі трэба выказаць дзякуй вялікарасійскаму мемарыялу, які сапраўды выдаў, ну і кніжкі выдаваў вот, памяці там па ўсіх раёнах, абласцях расійскіх і нават і беларускіх, і выдаў некалькі разоў выдаваў кампакт-дыскі з імёнамі рэпрэсаваных. І гэта вельмі... Ось про імёны. А чаму, на вашу думку, беларускі КДБ не раскрывае архіваў, дзе пазначаны гэтыя імёны? Ведь могли б сказаць, ну это яны расстрэльвалі, это не мы тут не пры чым, вось вам спісы. Таму што там, магчыма, некаторыя нашчадкі гэтых кадыбістаў тых сёння сядзяць і не хочуць гэта, каб пра іх бацькоў добрым, так сказать, двукосці словам гаварылі. Таму, я думаю, як прыйдзе час, як на Украіне зараз адкрылі, як адкрыта ў Прыбалтыцы гэта, так што будзе і ў нас. Адно галоўнае, каб не знішчылася гэтая памяць і запісы гэтыя, якія ёсць. І каб у людзях была памяць, так? І каб у людзей была памяць. Ну, вядома, і таму я вельмі ўдзячны тым абаронцам гэтым цяперашніх курапатаў. І мы, беларуская аўтакефальная праваслаўная, заўсёды былі абаранялі. Я, напрыклад, стаяў, калі гэту дарогу вот, пашыралі, мы стаялі тут і маліліся таксама, і начавалі. Хоча воду папіць халодненькай. Таму гэта вельмі святое месца, важнае, каб яно было ў нашай памяці, бо яно, калі мы будзем яго шанаваць, будзе і памяць пра нашых продкаў, і будзе памяць і будзе будучыня ў Беларусі. А вы маглі пракаментаваць стаўленне да гэтай праблемы курапацкай, іншых канфесій традыцыйных у Беларусі, ці стрымаецеся? Нашыя канфесіі, ну, прыватнасці, каталікі, грэка-каталікі, яны ставяцца станоўча, падтрымліваюць. На жаль, таксама нешта не надта ходзяць яны сюды ў Курапаты. Ну і сярод рускай праваслаўнай царквы на Беларусі ёсць таксама святары, якія гэту справу падтрымліваюць. І я думаю, яны разумеюць гэта і заявы робяць, і нават вот, ну, але бывае дваістыя, нейкія палавінчатыя яшчэ ў нейкай ступені. Яны адчуваюць сваю залежнасць ад верху. Ад дзяржавы, ад улады. А ў дзяржаве, вы разумееце, дзяржава многім кіруецца КДБ, вы разумееце. Таму гэта ўсё так атрымліваецца. Дзякую. Дзякую. Вы зараз будете праводзіць малітву? А, добра, мы не будзем вам замінаць, калі ласка. Дзякую вам. Гэта былі святары беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, яны тут праводзяць. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ты сам быў бязвінна рэпрэсаваны. Мы зараз падыдзем да актывістаў са Слуцку, якія прыехалі сюды на пікет. Можна до вас долучиться? Радио Свобода, Олег Груздилович. Вы долучились до пикета. Нам сказали, что вы со Слуцку. Могли бы вы назваться, сказать, что вы тут робите? Не так, только ласка, скажите. Мы з Лиды, з Бярозаўкі. З Лиды, правда, я помылился. Так, Лида, Бярозаўка. Ну, мы тут представляем увесь наш регион. Ну, на жаль, четверг. От партии БНФ. От партии БНФ и, ну, увогуле там мы все разом. І ми все ж таки у четвер, незручний день, ну, представляємо тут Лідчину, каб Лідчині не було соромно. Тобто, треба боронити Курапат. Ось про это. 3 тижні пройшло, як ви думаєте, скільки ще доведеться стояти пікетовцям? А это уже не важно. А это уже не важно, абсолютно не важно. Протестовцы перемогли, это видовочно. Ось, і, ну, за нами правда. Хто може... Добре, я поставлю питання так, а наколькі ще хопить силу? Ну, я не ведаю, ну, може, півгоди.
Ну, Вы думаете, что у людей хопит силу полгоды? А вот Алексей Янукович, что скажет, Алексей? Полгоды еще протримаються тут пікетовці? Ну, я думаю, што пытанне трэба ставіць не колькі тут пікетоўцы пратрымаюцца, а колькі гэтая установа тут пратрымаецца. І я перакананы, што сілаў, патэнцыялаў пратэстоўцаў значна больш, чым вось у гэтай установы. Таму колькі трэба будзе, столькі людзі тут будуць. Так, у пікетоўцаў бачна, што ёсць рэзервы, подцягваюцца новыя людзі, шырэй партыі. Вот сёння ўжо АГП больш яўна заявіла пра сваю падтрымку гэтай акцыі. Якія рэсурсы ў гэтай установы, пакуль невядома, ну, можа, таксама вялікія? Ну, нейкія рэсурсы натуральна яны маюць, і вось я думаю, што гаспадар Ізраілевіч, які тут пачаў публічна, фактычна першы і адзіны выказвацца ў фактычна падтрымку гэтай установы. Я думаю, што пэўныя высілкі яны яшчэ будуць рабіць, каб вырашыць сітуацыю на сваю карысць, але ўсё роўна ў параўнанні з воляй пратэстоўцаў, у параўнанні з меркаваннем тых аўтарытэтных беларусаў, якія ўжо выказаліся пра недапушчальнасць забаўляльнай установы ў Курапатах. Я думаю, што рэсурсы уласнікаў непараўнальна меншыя, і я перакананы, што чым раней яны гэта зразумеюць і пачнуць шукаць не шляхі все ж таки настаяць на сваім, а шляхі прымальнага для сябе выйсця з гэтай недарэчнай ганебнай сітуацыі, тым лепей будзе да іх у першую чаргу. А які б вы варыянт прапанавалі? Вось я бачу ў інтэрнэце ад грамадзянкі Ямблонскай такую прапанову, как бы гэтую установу перакваліфікаваць у такую столовую, кафе для наведнікаў Курапатаў якраз. Да? Напалову аддаць яе музею, напалову зрабіць пункт харчавання сапраўды, бо ну, трэба, калі тут будуць пад'язджаць аўтобусы людзьмі, людзям трэба пачаставацца, паесці, просто падсілкавацца. Вот такая прапанова. Як вы да гэта ставіце? Ну, насамрэч, тут вельмі шмат ёсць варыянтаў выйсця. Пачынаючы ад таго, што гэта ўсё банальна можна разабраць і перавесці ў іншае месца. То бок тут не клеем момент все паклеена, які немагчыма разабраць, а толькі знішчыць. Тут спецыялісты, будаўнікі заходзілі туды, глядзелі, ацэньвалі. Это можна разабраць, і страты будуць не такія ўжо вялікія. Ва ўласнікаў проста пастарацца там знайсці. Я думаю, што тут і дзяржава павінна прапанаваць ім проста іншае месца у Менскім раёне. Все, каб яны маглі туды проста перавесці сваю установу і там гуляць. А я думаю, што наведвальнікі Курапатаў абыдуцца, в прынцыпе, і без сталоўкі нават. Пакуль абыходзяцца, а калі это будзе больш масава? Пакуль абыходзяцца. Но пры наяўнасці волі з боку ўласніка, канешне, можна тут зрабіць і такі пункт музей, інфармацыя, прыбіральні і магчымасць буфета менавіта, не рэстарацыі, а буфета, паркоўкі для тых людзей, якія прыязджаюць у мемарыял. Гэта мог бы быць варыянт. Учора, дарэчы, мне расказалі, прыехаў цэлы аўтобус з польскімі турыстамі. І яны хадзілі там па лес, і все. Вось это якраз і ёсць тыя патэнцыйныя турысты з іншых краінаў, з Беларусі, якія будуць наведаць, абавязкова будуць наведаць Курапаты. Так, безумоўна, але мне таксама хацелася все ж таки, каб мы разумелі, это не толькі пытанне вось пратэстоўцаў і ўласнікаў. Дзяржава таксама не павінна рабіць выгляд, што яна тут ні пры чым. Гэта дзяржаўныя установы дазволілі гэтае будаўніцтва, дзяржаўныя служачыя, дзяржаўныя органы скарацілі межы ахоўнай зоны, і дзяржава таксама павінна браць на сябе адказнасць і прадпрымаць пэўныя крокі. Але да гэтага часу яна робіць такі выгляд. Дзяржава абсалютна ухіляецца, і нават афіцыйная ёсць пазіцыя, агучаная вуснамі таго ж гаспадара Шуневіча, што мы не будзем умешвацца, мы проста будзем то бок фіксаваць парушэнні заканадаўства, калі яны ёсць, калі няма, то мы нічый бок займаць не будзем. Я думаю, што гэта не толькі ягоная пазіцыя, гэта пазіцыя ўсёй дзяржавы. Але якраз функцыя дзяржавы абараняць нацыянальную памяць, функцыя дзяржавы вырашаць такія рэчы, у тым ліку, калі бізнес паводзіць сябе сацыяльна безадказна і амаральна. Тут не толькі грамадства павінна ўмешвацца, але дзяржава, таму і дзяржава не павінна рабіць выгляд, што яна не пры справах. Тут дзяржаўная адказнасць, і з боку дзяржавы таксама павінны прапаноўвацца і рабіцца дзеянні дзеля таго, каб гэтую сітуацыю вырашыць. Ну і вяртаючыся к майму першаму пытанню, адносно таго, колькі яшчэ прытрымаецеся, партыя БНФ намерная далей пікетаваць, і як і іншыя пікетоўцы, так? Так, натуральна, мы разам, мы на варце.
Добре, дякую велике. Нагадаю, это Радио Свобода. Мы вели наўпростовы рэпартаж от ресторации «Поедем», где сегодня с прэс-канферэнцыі пачалася чарговая вахта пікетоўцаў, якія пратэстуюць супраць гэтай рэстарацыі, патрабуюць яе закрыцця і звярталіся ўжо і да уладальнікаў гэтай установы з прапановай перадаць яе музей, пад музей у Курапатах ці пад іншыя мэты гаспадарчыя, якія звязаныя з курапатамі. Але вось пакуль Павел Сярыніс пра гэта сказаў, і Міністэрства культуры, і іншыя дзяржаўныя установы маўчаць, і пакуль невядома рэакцыя дзяржавы на вот гэтыя пратэсты. Толькі што пра гэта сказаў Алексей Микеевич, но падкрэсліў, што пікетаванне тут будзе працягвацца, і пытанне не ў тым, колькі гэта будзе, ён сказаў, што гэта будзе столькі патрэбна, але ў тым, каб нарэшце дзяржава зразумела, што это вельмі важнае, у тым ліку палітычнае пытанне, і ўмяшалася ў эту сітуацыю і дапамагла знайсці з яе выйсце. Ну, а зараз тут праходзіць служба. Праваслаўная аўтакефальная царква вядзе тут службу. Ну, дарэчы, за 3 тыдні, што вось амаль усе дні я тут знаходзіўся, гэта першы раз я бачу, каб непасрэдна ў брамы рэстарацыі праходзіла такая служба. Магчыма, яна праходзіла па вечарах, калі я тут не быў. Звычайна служба праходзіць вот там далей, у Курапатскім лесе. Но сегодня прадстаўнікі праваслаўнай аўтакефальнай беларускай царквы прыйшлі сюда менавіта да пікетоўцаў. Штодня тут праходзяць пікеты, нагадаю, панядзелак за адной арганізацыяй, это была альтэрнатыва, потым пікетавалі друг салідарнасці разам, БНФ на чацвер, БХД на сераду, пятница, Молодой фронт, потом КХП, БНФ. То есть каждый день размеркования. Сегодня сказал Анатолий Лебедько, что они так само долучаются до пикетования у понедельник. То вот все-таки график створенный, пикетование протягивается, пикетование проходит в двух формах. Возле одной, больше жесткой, вот тут на этом месте пикетовцы выходят на проезжую участку, когда бачат, что оттуда едет автомобиль. Его спыняют, не дают проехать, ведут тлумачальную працу с кіроўцам, дают буклеты. Мы бачили, Павел Сярыніс показывал, какие буклеты вручают кіроўцам и наведникам. Ну, часом возникают тут конфликты. Я сам назирал некалькі таких конфликтов. Один з наведников назвался Олегом Задорожным, и он нават сцвярджаў, што яго покусала адна з пікетовіца, актывістка Наталья Гарачка. Яна казала наадварот, што ён ее за яе схапіўся, і яна мусила обороняться. То есть тут часто бывают такие конфликты. Павел Сярыніс рассказывал про то, что звычайно супрацоўнікі рэстарацыі ці водители выкликают сюды ДАИ, приезжают супрацоўнікі ДАИ, складаюць протоколы. Мы ведаем, что уже больше за 60 протоколов складено на пікетоўцаў. Павел Сярыніс мае больше за 20 протоколов, может и 30. Только учора, як он сказал, про складено его 6 протоколов. И все остальные так само вельмі шмат протоколов мають. Но вот, тем не менш, это не спыняе пакуль пікетоўцаў, яны працягваюць дамагацца закрыцця гэтай рэстарацыі. Гэта быў Олег Груздзіловіч, Радыё Свабода. Мы на этом спыняем наш наўпростовы рэпартаж. Будем сачыць далей за падзеямі тут каля Курапатаў, каля рэстарацыі «Поедем». И штодня мы пишем репортажи адсюль про дзеянні актывістаў. Штодня берем каментары у розных дзеячоў культуры, палітыкі и так далее. Большасць іх выказваецца супраць гэтай рэстарацыі. Но есть галасы, якія гучаць уже и ў абарону. Недавно мы брали интервью у Аркадія Ізраілевіча, бізнесмена, які звязаны з гэтай установай. То бок можна пабачыць на наших сторонках розныя меркаванні адносна гэтай сітуацыі. Но пакуль яна не вырашана, мы будем працягваць сачыць за тым, што тут адбываецца. Дзякуй, сачыце за нами на сайце.